Настасія Елисеева ведае ўсё пра малочныя прадукты. Дзяўчына прыехала з Пінскага аграрна-тэхналагічнага каледжа, дзе вывучае спецыяльнасць тэхналогія захоўвання і перапрацоўкі жывёльнай сыравіны, а менавіта малака і малочнай прадукцыі. На конкурсе мае намер паказаць журы хараство сваёй прафесіі. Настасія марыць стаць прафесіяналам у галіне малочнай перапрацоўкі і ўжо зараз у парты ідзе да сваёй мары. Таму для конкурсу падрыхтавала нават дэгустацыю свайго сыру. Я просто очень люблю молочные продукты и всегда задумывалась над вопросом, как они приготавливаются, как они изготавливаются, в каких условиях. И с этой целью я решила попробовать себя. Может, что-то в будущем я приготовлю новое, изобрету что-то, какой-то новый молочный продукт выпущу. И люди всегда хотели кушать и всегда будут хотеть кушать. Сапраўды, прафесіяналізм – адзін з важнейшых крытэрыяў ацэнкі журы на конкурсе. Дзяўчаты павінны з годнасцю паказаць сваю прафесію. Тут тэхнолагі, таваразнаўцы, афіцыянты, сакратары і нават механізатары. Для кожнай яе прафесія унікальная. Они ведь у нас самые замечательные. Они у нас и творческие, инициативные, и умницы, и профессионалы, и креативные. И вот действительно, наверное, нужен был этот конкурс для того, чтобы они не только у себя в учебном заведении показывали, вот кто они, как они, а и показали на область. Акрамя прафесіянальных здольнасцяў канкурсанткі паказалі яшчэ і творчыя. Танцы, песні і нават вершы. Па чарце ўдзельніцы цягнулі жэра з вершам і інтанацыяй, якой патрэбна было яго прачытаць. Тут дзяўчаты чыталі вершы як прызнанне ў каханні, як секрэт саброўцы і нават як робат. Зайка. Со скамейки. Слезть. Не смог. Весь. До ниточки. Мы этот конкурс прежде всего рассматриваем как популяризация системы среднего специального образования, престижа тех профессий, которые получаются в нашей системе, популяризации самих учреждений образования. Это определенный стартап для самих ребят. Почему? Потому что это такой социальный лифт, который позволяет выявить талантливую, одаренную молодежь и дать и создать условия для самореализации. Наступны год юбілейны для прафесіянальнай адукацыі в области 80 гадоў. Таму ў планах такія конкурсы зрабіць традыцыйнымі. Анастасія Цыкунт, Іграна Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».